Гэтыя кадры і гукі літаральна ўзарвалі беларускія соцсеткі. Часовы аб'ект запусцілі адразу ж, як толькі асноўны мост закрыўся на маштабную рэканструкцыю. Тут цалкам знялі абмежаванні па шырыні і танажы. Адзіночны велікагруз вагой да 112 тонн праходзіць свабодна, а машыны ў складзе калон дапускаюцца масай да 42 тонн. Для дальнабойшчыкаў гэта стала выратаваннем, не трэба матаць сотні кіламетраў у аб'езд праз суседнія раёны. Але тое, што для кагосьці плюс, для іншых минус. Легковушка навряд ли может разорвать металл сантиметровой толщины. В основном это будет большие грузы. Они, как правило, сейчас там минимум 50-70 тонн. То есть с грузом вместе и плюс машина. Усилия просто колоссальные. Множество. Ремонтируем каждый день. Дежурим, мы в пятницу по-любому выезжаем. И если есть какие-то замечания, в воскресенье тоже оперативно устраняем, стараемся. Увесь поток машин накіраваны ў одну вузкую полосу, дзе рухам у аўтаматычным рэжыме кіруе светлафор. Як вынік, на аб'екце імгненна выраслі заторы. Лагістычную артэрыю захавалі без паўзы, але вадзіцелям трэба запасацца цярпеннем. Асноўная праблема тут узнікала на выхадных, калі рэзка павялічваліся потокі транспарту. Каб вырашыць дадзенае пытанне, спецыялісты скарэктавалі працу светлафора. Больш за тое, зялёны сігнал быў павялічаны на 70%. За бесперапыннага потоку цяжкіх фур часовы мост пачаў у прамым сэнсе трашчаць па швах. Каб гарантаваць бяспеку, дарожныя службы працуюць на аб'екце ў рэжыме нон-стоп. Спецыялісты штодзень праводзяць маніторынг і адразу ж латаюць пашкоджаныя ўчасткі палатна. Менавіта гэты бесперапынны кругласутачны догляд і аператыўны рамонт гарантуюць. Часовая пераправа надзейная, а рух па ёй цалкам бяспечны. Возможность обрушения отсутствует, то есть обрушения никакого не будет. Сама конструкция несущих способностей моста сделана надежно. Металлический этот настил, понятно, что, как повторюсь, уже от таких динамических нагрузок разрушается. Поэтому, возможно, в ближайшие дни мы сюда усилим, со всех своих филиалов направим дополнительные средства, чтобы ускорить в эти сжатые сроки, в этих 30-40 минут сделать больше, гораздо больше работ. Каб перавесці гэтыя работы, спецыялістам даводзіцца ненадоўга прыпыняць рух. Кароткачасовыя перакрыцці доўжацца літаральна каля 30 хвілін. Дарожнікі просяць вадзіцеляў ставіцца да гэтага з разуменнем, бо часовыя нязручнасці нішто ў параўнанні з бяспекай чалавечых жыццяў. А пакуль рамонтныя брыгады працуюць, мы пацікавіліся меркаваннямі тых, хто бавіў хвіліны чакання ў сваіх аўтамабілях. Не часто, с пониманием. Я никуда не спешу, поэтому нормально отношусь. Плохо, конечно, что долго так нужно стоять. Не знаю. Пускай бы быстрее сделали, да мы поехали бы, да и все. Часто вообще по этому маршруту путешествуете? Часто. Это сегодня первый раз, просто у меня еще группа есть, по поводу этого моста. Уже пишут 4-й или 5-й раз, день даже, что мост ремонтируется. С пониманием. Часто используете этот маршрут? Нет, раз в неделю. И сколько приходится ждать? Это первый раз так. А до этого как было? Минут 5, максимум 10. Чакаць засталося нядоўга. Нарматыўны тэрмін заканчэння маштабнай рэканструкцыі стацыянарнага моста праз Случ запланаваны на гэты год. А пакуль у кожнага ёсць выбар павольна праязджаць часовую пераправу або аб'язджаць праз альтэрнатыўныя маршруты. Тацяна Пімнёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».